У Беларусі, якая цяпер пад уладай Лукашэнкі, рыхтуюцца правесці выбары дэпутатаў усіх узроўняў. Адзіны дзень галасавання пройдзе 25 лютага наступнага года. Што праўда, гэтыя дэпутаты даўно ўжо выбраныя ўладай. Але трэба правесці такі своеасаблівы рытуал, зацвердзіць іх у гэтым статусе. Гэта нечым нагадвае вясельны абрад выкупу маладой. Вясельная імпрэза ўжо прыгатаваная, маладых чакаюць у ЗАГСе, але ўсе робяць выгляд, што могуць і не аддаць нявесты жаніху. Гэтым разам апазіцыя пастанавіла не браць удзелу ва ўладным спектаклі і зладзіць свае выбары у каардынацыйную раду. Вядома ж, гаворка пра апазіцыю, што за мяжой. У самой Беларусі ўся палітычная прастора зачышчаная. Альтэрнатыўныя выбары збіраюцца правесці ў сакавіку. Запрашаю ўсіх беларусаў таксама прымаць удзел у выбарах і абраць тых дэлегатаў, якія насамрэч будуць здольны прадстаўляць цікавасці беларусаў на міжнароднай арэне. Цяперашні кіраўнік каардынацыйнай рады Андрэй Ягораў ужо заявіў пра гатоўнасць іх правесці. Праўда, пакуль што шмат у каго ўзнікаюць сумненні наконт празрыстасці гэтай працэдуры. А вось чэснасць і празрыстасць лукашэнкаўскіх выбараў ні ў кого не павінны выклікаць сумневу. Як і гуманнасць савецкага суда. Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире! Лукашэнкаўскі цэнтр выбаркам пастанавіў, што гэтым разам выбарчыя участкі за мяжою стварацца не будуць. Из избирательного законодательства исключена норма об образовании участков для голосования за рубежом. В данной кампании участки за рубежом образовываться не будут. Думаеце, это парушэнне правоў сваіх грамадзянаў? Ды не, толькі бязмежны клопат пра іх бяспеку. А то паб'е хто незнарок, ці заразу якую чалавек падчэпіць. Ды і людзей туды мала ходзіць. Усё это нават не пярэчыць міжнароднай практыцы. Ды і пра дыпламатаў трэба падумаць. А то цэлыя 5 дзён у тыдні шчыруюць на ніве дыпламатый, а ў законныя выходныя што? Не маюць права адпачыць? А каму ўжо з беларусаў так страшэнна закарціць прагаласаваць, што ход ты на сцяну лезь, то ў камісіі ж не дурні сядзяць. Падумалі і пра гэта. Вместе с тем Центральная комиссия прорабатывает вопрос с Министерством иностранных дел, с Минским городским исполнительным комитетом о том, чтобы определить на территории города Минска какой-то из участков, после того, как они будут образованы, чтобы у наших граждан, у наших избирателей, которые постоянно проживают за границей, была возможность при желании приехать и принять участие в голосовании по выборам депутатов только Палаты представителей. А шалець які клопат пра суайчыннікаў. Мне здаецца, гэты участак трэба зрабіць дзесьці бліжэй да валадаркі, а можа лепш адразу на валадарцы. Каб прагаласаваў чалавек і адразу на нары. Месца ж знакамітае, гістарычна-культурная каштоўнасць, сімвал стабільнасці, 2 стагоддзі выкарыстоўваецца паводле беспасярэдняга прызначэння. Пры ўсіх уладах. А якія людзі тут сядзелі? Сам галоўны экстрэміст 19 стагоддзя Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, потым паэты Карусь Каганец, Алесь Гарун і Якуб Колас. А ў наш час колькі знакамітых асобаў. Але, як мне падаецца, тых людзей, хто папрэцца з-за мяжы ў Менск галасаваць, трэба адразу адпраўляць у навінкі, праверыць сяброўскія сувязі чалавека са сваёй галавою. Цікава, хто з гэтых людзей лютым наступнага года паедзе ў Менск галасаваць? Зараз спытаем. Ехать, конечно, я туда не поеду. Тем больше на этот клоунский, глядеть на этот цирк. Не. Я ошарашена таким вопросом. Вообще. Белорусская ассоциация политвязней доволен? Конечно, нет. Ну, очень смешно. Сразу в Окрестино только если. Да, я точно так же присоединяюсь. Я сразу на Окрестино не хочу. Поэтому так что ждем участков проголосовать за свободную, вольную Беларусь. Ну, при одном только условии, что не будет режима Лукашенко, там и поеду. А так, нема дороги. Што тут скажаш? Няўдзячныя людзі не хочуць цаніць клопату, праяўленага дзяржаваю. Вось так званая палата прадстаўнікоў лукашэнкаўскі клопат пра сябе ацаніла і ўдзячнасць праявіла. Прыняла папраўкі ў закон аб прэзідэнце. Што гэта за папраўкі? Апавядзём у наступным выпуску. А пакуль што стаўце падабайкі, глядзіце Белсат, захвочвайце да гэта знаёмых. Да наступнай сустрэчы. Зміцер Лупач, Белсат.